У ланцужку разам з аніматарамі Даша, Саша, Ганначка, Артур — усіх не пералічыць. Аграгарадок Веляцін на дзяцей багаты. Маладых сямей многа, шматдзетных таксама. Совет, он у нас молодой. Трудоспособного населения, то есть молодежи, гораздо больше, нежели пенсионеров. Допустим, если брать сельские школы, то поселическая школа, она является одной из самых крупных в районе, это 111 учащихся. Велетинский детский сад – это 21 учащийся. У нас очень много многодетных семей на территории совета, это более 30. Вот. В данном агрогородке проживает более 15 многодетных семей. Менавіта шматдзетныя сем'і, прызнаецца Кацярына Місючык, натхнілі яе на напісанне праекта стварэння зоны сямейнага адпачынку. Вось такім у марах бачыла яна родны куток. Адукацыйны курс «Школа рэгіянальнага развіцця» дала старшыні паселецкага сельвыканкама неабходныя веды для напісання праекта. А група аднадумцаў і актывісты жыхары аграгарадка веру ў станоўчы вынік і падтрымку, у тым ліку фінансавую. В состав инициативной группы входили, конечно же, депутаты, старосты деревень, руководители предприятия, учреждения образования. Большая роль здесь именно молодых мамочек, которые просто горели этой площадочкой. Она для них была очень важна, она им была нужна. И поэтому они, как инициаторы, выступали и средства собирали, и что-то и устанавливали здесь, и укладывали этот газончик. То есть они принимали активное участие. Мы давно мечтали, чтобы и у нас были такие же игровые комплексы, как и в городе. К тому же он по качеству и по красоте не уступает городским. Думаю, если агрогородок и в дальнейшем будет развиваться и преображаться, молодые семьи не будут покидать свой родной край. Мы очень благодарны за эту площадку. Гэтая пляцоўка — яркі прыклад таго, як ініцыятыва жыхароў населенага пункта пры падтрымцы абласнога савета дэпутатаў, асацыяцыі мясцовых саветаў дэпутатаў, органаў мясцовай улады, калектыва гаспадаркі «Веляцін Агра» стала рэальнасцю. Таму і апладысменты актывістам падчас узнагароджання былі гучнымі. Открытие семейной площадки, да еще символично в год белорусской женщины, это инвестиция в будущее. Ведь счастливые и здоровые дети – залог процветания каждого общества. Уверена, что эта площадка станет местом радостных встреч и приятных моментов. И еще одно тому подтверждение, что вместе мы сможем сделать нашу жизнь более уютной, красивой и радостной. Цяпер на скрыжаванні вуліц насупраць дзіцячага садка ў аграгарадку Веляцін працуе пляцоўка з арэлямі, каруселямі, горкай, лавачкамі і пясочніцай. Нават комплекс для падтрымання фізічнай формы ёсць. Не хапае толькі трэнажораў, але, кажуць тут, гэтая справа вырашальная. Я уже перешла в четвертый класс, и мне эта площадка нравится тем, что здесь есть множество разных качель, каруселей, есть большая горка, на которой можно покататься, есть песочница, там, где можно что-нибудь сделать, раскопки провести какие-нибудь. Есть турники, на которых можно полазать. Здесь есть турник как для узкого, так и для широкого хвата. Также есть турник для воркаута. Можно покрутиться, заняться чем-нибудь таким. Также есть штанга, держатель для штанги. Можно покачать пресс и так далее. Несколько подходов по 20 можно сделать, чтобы нагрузка была хорошая. Агульны кошт ініцыятывы склаў 21 тысячу рублёў. З абласнога бюджэту было выдаткавана каля 19 тысяч. 10% ад сумы сабралі пры ўдзеле жыхароў Веліціна, працаўнікоў сельсавета і раённай улады. Рэалізаваны праект змяніў аблічча населенага пункта, палепшыў умовы жыцця маладых сем'яў і стаў чарговым крокам агульнай падрыхтоўкі аграгарадка да раённых дажынак. Яны ў гэтым годзе пройдуць у Веліціне. Алена Трацэнка, Сяргей Калацэй, тэлерадыёкампанія «Гомель» з Хойніцкага раёна.